Паэма «Юла» пачала пісацца ў час апошняга зацямнення ў 20 стагоддзі, 11, здаецца, жніўня, і была скончана на Яблычны Спас 19 жніўня. Я зараз дачытаю шостую главу і эпілог з гэтай паэмы. Яна калісьці гучала на радыё, на беларускім радыё ў аўтарскім выкананні ў 1999 годзе. Итак, фрагменты. Што ж, сынкі, глядзець, якая сила нам тут род нябесны ўваскрасіла, раскруціла і прасторы, і часы, і чакае, пакуль выйдзе сын. Выйдзе, не, але нам сёння трэба бараніць сваю зямлю, бо даўно з гразёй змяшалі неба. Раскруці, сынок, сваю юлу. Хай лятаюць гарады і весі, хай барэй высвіствае ў вушах. Узлятай, сынок, да паднябесся, у цябе крылатая душа. Падыміся над зямлёю грозна, не зважай на стогны і на слёзы, цвёрдым, нібы крэмень, будь. Помні, не бывае вельмі позна на свой шлях ступіць і быць. Помні, што дзяды табе праклалі путь. Чужакам і набрыдзі ўсялякай пакажы двухмоўны сэнс, дваякі, нібы джала мудрыя змяі. У вас работа да сёмага пота, у нас работа, ды нам знаёма і праца, а праца правіць работай. У вас Иоанн называется грозным, для нас ён маскаль жахлівы. Для вас час занадта позна, для нас час яшчэ не змаглі мы. Ведай, што юла ваўчок па-беларуску і юла радзімая зямля. Хоць цяпер ты не скулі, братан, не рускі, пакажыць ёсць белая сцязя. Так скажы, на бітву з Качубеем Переясвет не шчыт узяў, а кнігу. Так і ты сусветнай чары дзеяў возьмеш, сыне, кнігу пра Нямігу. І не бойся, будзе шчаснай доля, ёсць зямля, якая зберажэ, як сказаў аднойчы дзядзька Толя, што Ісус Христос. На Белай Русі Бог жыве. Ты маленькі шчэ, гуляй, вось ваўчок возьми, Андрейку перадай, няхай круціцца радзімая зямля, няхай радуецца сонейку сям'я. А па-руску ўсё ж такі юла. Наша кроў не вадзіца. Мы ведаем, як бараніцца і з якое напіцца крыніцы моўнае. Эй! Клікну славу з-пад Турава, ды з-пад града Давыдава, аль няма каму пастаяць за зямлю сваю. Уставай жа, брат, друг адзіны мой, будзем бой вясці, смерць выпытываць, будзем бой вясці, свет раскручивать, будзем бой вясці аж да смертухны, за тваіх дачок, за маіх сыноў, будзем бой вясці з серады да пятніцы. Гэй, еси ты мой, Свет Васильевич, погляди кругом на Святой Руси хмары хмарные, на Святой Руси думы марные, груганьё наукол разляталася. Наши церковки стали змрочными, ці не попіки нас зурочили. Гей, ты гоі еси, днём за огнём шукай, не знайсці цяпер на Святой Руси нам священника, каб на ратны бой благословенне даў. Што ж чакаць яшчэ, гей, еси ты мой, Свет Васильевич? Погляди кругом, на Святой Руси хмары хмарные, на Святой Руси думы марные, груганьё наукол разляталася. Наши церковки стали змрочными, ці не попіки нас зурочили. Днем за огнем шукай, не знайсці цяпер на Святой Руси нам священника, каб на ратны бой, ды на смертны бой благословенне даў. Што ж чакаць яшчэ? Гэй, еси ты мой, Свет Васильевич, каб наш родны край ды зусім забраў сабе Змеевич. Ці не нам з табой гаварыў Кирил Туровскі, што варвары мы адарвалі нос. Ці ў сярэды мы не обедалі, ці не ў пятніцы вечна п'яніцы. Паглядзі ты мой, Свет Васильевич, а якога мы роду племені. Ці не Слаўкаў ты, ці я не Пінчук, ці не Слаўкі ёсць за Талмачавам, ці не там дубы, як мужы стаяць. Ці не твой жа дзед, Свет Васильевич, под Берлином лёг на 9-45-го. Гэй ты, гой, еси, Свет Васильевич, погляди, што ёсць на Святой Руси. Дык поедем, гэй, мы с тобой шукать царство вольное, царство светлое. 3/9. Эх вы, крыжики распроклятые, вы все небо нам скрыли кратами. Погляди кругом, на Святой Руси хмары черные, на Святой Руси кружат вороны, думы марные, на Святой Руси груганьё наукол разляталася. Днём за огнём шукай, не знайсці цяпер на Святой Руси нам священника, каб на ратны бой ты на смертны бой благословенне даў. А ужо стаіць на шляху Русі, Святогор стаіць з перамётнаю сумой цяжкаю. А ужо сказаў, кабы мне кольцо ды ў нябёсы ўдзець, павярнуў бы я зямлю матухну на яе асі і змяшаў бы ўсіх я людзей зямных са нябесными. Гой ты, гой, еси, Свет Васильевич, на Святой Руси ни одной души быть-то вымерли. Только мы с тобой, я ды ты со мной, да яшчэ земля, земля матухна. Дык сорвем с грудей крыжи медные и зловредные, а заместо их на грудях у нас солнце ясное, солнце красное. Эх, походим мы по Святой Руси, да по церковках. Гей ты, гой, еси, Свет Васильевич, у тебе дракон, да и над им закон, будем править мы. Оседлать его нам пришла пора, каб давёз ён нас к Змей Горынычу. Гей ты, гой, еси, Свет Васильевич, гэта древний змей, три шестерки дам, 36 голов. Ой, поедем мы долем, полем, долюшкой, от горынь раки аж до Припяти. Размахнись рука, раззудись плячо, як наедем мы, буде горача.